Уладзімір Дубоўка, «Удодава песня». У нашай пушчы ля балот гняздо калісьці меў удод. Прыгожы птах, лагодны птах, ён гасцяваў ва ўсіх кустах. Знайшоўшы дзе багаты плён, на ўвесь абшар хваліўся ён. Я тут, я тут, вы там, вы там, знайшоў сабе, а вам не дам. Хто з птушак нават не хацеў, заўжды ляцеў на гэткі спеў, каб паглядзець, які там цуд знайшоў балотны баламут. Аднойчы так удод лятаў і шмат рабіны адшукаў. Не куст які, а цэлы сад, капа рабін стаяла ў рад. Ад ягад гнуліся сукі, вось трапіў ён на плён які. Глынуўшы ягадку ці дзве, узняўшы чуб на галаве, удод на самы верх засеў і заспяваў свой гучны спеў. Я тут, вы там, знайшоў сабе, а вам не дам. У пушчы воклічы ўсе далёка водгулі нясе. Пачуўшы, як пяе удод, з усіх куткоў, з імшар, з балот ляцелі птушкі ўсе як ёсць, зірнуць на тую прыгажосць. Былі дразды, глушцы, грабкі, і слонкі, і цецерукі. Ды што пра іх казаць, калі і дзятлы нават там былі. Былі сарокі, гіль, сіняк, і зелянушкі, і ляляк. Былі бажан, жулан, каваль, лясныя птушкі ўсе амаль. Хоць некаторым жук адзін мілей, чым гронак 100 рабін. Ад хараства птушыных пёр суздром свяціўся шчыры бор. На кожным дрэве быў банкет, суседа частаваў сусед. А як спявалі птушкі там, пакуль удод крычаў: «Не дам!» І так пад гэткі гучны спеў паелі ягады ўсе з дрэў, пасля на крылля і дамоў, да родных дрэваў, да кустоў. А што ж удод? Вядзе сваё. Я вам не дам, усё маё.